тая асоба, якой ён імкнецца гэту ладу перадаць, гэта ягоны малодшы сын Мікалай. Ён робіць усё, каб проста вырасціць другога самога сябе і перадаць, але лепшую форму, перадаць яму стабільную сітуацыю, стабільны рэжым, і дзеля гэтага ўсё робіць. Ён робіць усё магчымае, каб надаць жыццёвую энергію гэтай сістэме, якая была сур'ёзна падарвана. Колькі нагадаем нашым гледачам зараз Мікалаю гадоў? Колькі 18, так хіба будзе. Як вы гэта уяўляеце? азначае, што для яго мэта праіснаваць як мінімум яшчэ 10 год пры ўладзе для Лукашенка. Потым будзе, скажам, сцэнар такі, што Мікалай станець там кіраўніком прэзідыума Усебеларускага народнага сходу. Усебеларускі народны сход можа выдвінуць яго ў якасці прэзідэнта і гэтак далей.